І я не разумею, на што было збірацца, каб потым вось так па вуглах хавацца. Навошта наогул такія канцэрты? Хочаш зыходзь, дзверы не падперты. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Гэта энергічны танец. Нехто ўжо вылазіць з вінтажнага шведра. Астатычнай электрычнасці трышчыць паветра. Шчышчы. Нехто ўжо стаіць у прыбіральні і безлітасна кажа свайму адлюстраванню: я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Гэта энергічны танец. Пайшла ўжо такая гулянка. Калі пайшла ўжо такая гулянка. Калі пайшла ўжо такая гулянка. Тарант, алегра, гром ды маланка. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Гэта энергічны танец. Так, вітаю всех. Меня зовут Эш, зноў, або Беляш. Зараз мы будем максимально энергічна намагацца далей прайсці Rhythm Heaven. Вось. План такі. Я не ведаю, атрымаецца, не атрымаецца. Прайсці гэтых магнітикаў, або што гэта было у апошні раз. Донг-донг. Донг-донг. І ў гэты раз я не буду зараз скіпаць туторыял. Мы павінны яго пакарыць.
Угу. І зараз буде саме тяжке. Ага, Вітаю, Stable Chaotic. Гэта гульня старая, ну як старая. Яна выходзіла на Nintendo Wii у 2007, по-моему, годзе. Вось, гэта набор міні-гульней пад рытм, трэба трапляць у рытм, вось. І каждый ўзровень, гэта 4 міні-гульні, і напрыканцы у нас адзін такой вялікі мікс. І там нават песня можа быць якая-небудзь ад якога-небудзь японскага выканаўца. Вось. Ну, напісаная для гэтай гульні. Вось. І зараз мы на, па-моему, 6-м левеле узроўні. І тут вось другая міні-гульня, гэта вось гэтая вось. І гэта зараз туторыял. Так. Тут все в таком смешном, абсурдном стиле. Тут мы можем гулять за любую істоту, я не ведаю, за хмару, за тюленчика, за котку, за, я не ведаю, за магнітик. Добрая практыка для басіста, нібыта. Вось паглядзім, трэба пасля гэтай гульні. Калі мы зараз яе пройдзем, то... Но мне гаварылі, што там яшчэ багата ўзроўняў. Я думала, ўзроўняў 10, там мы зараз на 5-м, і 3-й стрым, но магчыма больш будзе. Вось. Всё, гэта было... Туторыял мы прайшлі да гэтай міні-гульні. Зараз будзе...
І прабачце, я маўчала, но тут трэба прям канцэнтравацца вось. І ў гэтай гульні міні-гульні тут толькі на адну кнопку націскаць трэба. Іншыя я з першага раза прыйшла. Мы учора не учора, а на мінулым стрыме гадзіну тут сидзелі. Ну я тады і стамілась, мы тады 2 або 3 ремікса ўзроўня цэлых прайшлі. Ну ладно. Вось. І дакладна ў гэтай я толькі на одну кнопку націскала пад рытм. Є яшчэ міні-гульні, дзе трэба 2 кнопкі адначасова націскаць. Вось, мы 5 реміксаў ўжо прайшлі. Так. Босанова. Примітивныя людзі, древние люди гуляли много у старожитный волейбол, чем мы зараз ведаем. І у іх была таксама вельмі прыгожая музыка. Угу. Зараз паглядзім. А чаму мы ўвогуле пачалі у гэта все гуляць? Таму што Nintendo, калі гэта было у пачатку, карацей, красавіка анансавала новую гульню у гэтай серыі Rhythm Heaven, якая выйдзе ў наступным годзе. Вось. Я ўспомніла, што є ж старая гульня, і чаму бы не пагуляць, і тут няма такога сюжэта, не трэба багата перакладаць. Вось. Зато яна такая угарная і якраз под осень, под весну падыходзіць. Ну, красиво. Мне захотелось, мне зачесалось. Вось і ўсё. Вось. Угу. Зараз попрактыкуемся. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Короче, просто отбиваем. Цудоўна. Угу, трымалась. А, теперь я на іншым боку буду. А що там было? Якой там ритм был? 1, 2, 1, 2, 3, 4. У тебе цудоўныя руки. Дякую. Ага, и теперь под час будем свідчыць бокі. 1, 2, 3, Мгм. 4. Левая лягчэй. Угу. Так, ну все, туторіал скончыўся. Па колькасці кубоў відаць, што лягчэй. 1, 2, 3, 4. Bum, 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 spin. Dance, dance, dance.
Я не бачу. Прыся, і гэтая гульня любіць ускладніць. Не пытайся у меня, что тут отбывается. Думаю, што ў Guitar Hero цяжэй. А ты паспрабуй. Я гэта... О, я нават прыйшла. Тут добра, што яно пускае і з окей рэйтынгам. Не трэба там перфект рабіць. Або там суперб. Ну, песцікі, тычынкі мы зразумелі. Пра што тут аналогія. Любоў або каханне — гэта самае моцнае адчуванне ў свеце. І няма найлепшага выхада гэтаму экспрэсіі гэтага пачуцця, чым дрэўняе мастацтва хіп-хоп. Love Rap. Ну і ўвогуле тут можна арыентавацца толькі па гуку насамрэч. Вось. Таму яны тут любяць за гэта перашкодзіць цябе гэтым візуальна чымсьці. Так, следуйце за мной. Into you. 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 Я зразумела. Добре. Into you. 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 Не падабаецца твой флоу, поток. Давай паспрабуем штосьці іншае. Crazy into you. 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 Тут немного Crazy по-іншому. into you. Crazy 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 into you.
Мне насамрэч падабаецца стыль гэтай гульні, гэтай меню-гульні, гэтай такой чыловы від. Так што зараз будзе. Funk show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Funk show. Photo show. Funk show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Гэта цяжка. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Funk show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Show. Photo show. Ох, боже мой. І яшчэ штосьці. All about you. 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 Дапамагай немного пра сябе пець тут у гэтай міні-гульні. Так, ну што, ідзем на сапраўдную рэч. Я ўжо забыла, якія там першыя былі словы. Ну ладно. Into you. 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 Crazy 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 into you. Into you. Into you. Funk show. Photo show. Crazy into you. Crazy into you. Into you. Into you. Funk show. Photo show. Crazy into you. Crazy into you. All about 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 you. Faux show. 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 All about you. All about you. Faux show. Faux show. Faux show. Faux show. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. Into you. Into you. Into you. Into you. Ну, я гэта не прайшла, я ведаю, но We're not sure about your фошу. Мы не упэўнены пра тваім фушоне. Ну ладно. Ну, гэта прыемна пераходзіць, а тое, што тая першая, гэта была горш. Там яна як быццам па башке цябе стучала. А тут хоць будзе. Так, все, нам не трэба туторыял. Тут хоць такая лірыка прыемная. Into you. Into you. Into you. Into you.
Into you. Into you. Into you. Crazy into you. Crazy into you. Crazy into you. Crazy Да into я не you. Ладно, не буду петь. Crazy into you. Crazy into you. Crazy into you. Crazy into you. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. All about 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 you. Faux show. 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 All about you. All about you. Faux show. Faux show. Faux show. Faux show. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. Into you. Into you. Into you. Into you. Ну, мне здаецца, гэта не блага. Мабыць, мы нават прыйшлі. Ну, калі не, то... Так, мы прыйшлі. Ну, калі не, я б яшчэ тут пасядзела, мне падабаецца гэты чил-біт. Шосты ремикс. Ой. Да, і, дарэчы, у гэтым реміксе толькі одну кнопку трэба будзе націскаць, таму што ва всех міні-гульнях гэтага ўзроўня толькі одна кнопка. Ну, пачынаем з гэтага. Into you. Into you. Into you. Into you. 1, 2, dum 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 dum. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. 1, 2, dum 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 dum. 3, go. Boom, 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 Into you. Into you. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Show. Faux show. Into you. Into you. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. 1, 2, dum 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 dum. Ну, гэта мы не прайшлі, но... Но смешна. Дзякуй, гульня. Я не буду гэта перакладаць. Into you. Into you. Into you. Into you. 1, 2, dum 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 dum. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. 2, dum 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 dum. 3, go. Into you. Into you. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Show. Faux show.
you. into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. One, two. Do. Don't walk. One, two. Do. Don't walk. Three, go. Я натиснула. Ну ладно. Эх. Це тримається. Магчыма. Into you. Into you. Into you. Into you. One, two. Do. Don't walk. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into One, you. two. Do. Don't walk. Three, go. Dance. Into you. Into you. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Show. Faux show. Into you. Into you. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. One, two. Do. Don't walk. One, two. Do. Don't walk. Three, go. Я ведаю, давай. Эх. Так, добраніч. Солодких снов. І не таких, Into you. Into you. як гэтага дня. Into you. One, two. Do. Don't walk. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into One, you. two. Do. Don't walk. Three, go. Into you. Into you. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Show. Into Into you. you. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Into you. Into you. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. One, two. Do. Don't walk. One, two.
мабуть, апошнюю запустили. Ну ладно. Окей. Ну я, мабуть, забыла про ракеты. Ну, як увогуле там з ракетами. Що робити? Ну ладно. Условно. Магчыма. Into you. Into you. Into you. Into you. One, two, dip, dip, do. Dum, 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 one, dip, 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 Into you. Into you. Folk show. Folk show. Crazy into you. Crazy into you. two, dip, dip, do. Dum, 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 one, dip, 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 three, go. Boom, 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 boom. Into you. Into you. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Folk show. Folk show. Into you. Into you. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Crazy into you. Crazy into you. One, two, dip, dip, do. Dum, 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 one, dip, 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 dip. One, two, dip, dip, do. Dum, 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 one, dip, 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 dip. Three, go. Boom, Ех. Ладно. Час яшчэ є, мы толькі пачалі. Ех. Рэміксы заўсёды цяжкія, всё. Into you. Into you. Into you. Into you. one, two, dip, dip, do. Dum, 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 one, dip, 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 dip. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Crazy into you. Crazy into One, you. two, dip, dip, do. Dum, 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 one, dip, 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 dip. Three, go. Boom, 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 boom. Into you. Into you. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Folk show. Folk show. Into you. Into you. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Crazy into you. Crazy into you. One, two, dip, dip, do. Dum, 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 one, dip, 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 dip. One, two, dip, dip, do. Dum, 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 one, dip, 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 dip. Three, go. Boom, Ну, мне здаецца, не. Угу. Яшчэ адзін трай. Вітаю, Яська.
фанат гэтай гульні номер 1 у Беларусі прибыл. Я тут нечакана прайшла гэтых магніцікаў з першай края. Into you. Into you. One, two, do. Dum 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 dum. One, Into you. Into you. Folk show. Folk show. Crazy into you. Crazy into you. do. Dum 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 dum. One, three, go. Boom, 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 boom. Into you. Into you. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Show. Folk show. Into you. Into you. Into you. Вітаю вас. Show. Folk show. Блін. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Crazy into you. Crazy into you. One, two, do. Dum dum dum. One, one, two, do. Dum dum dum. One, three, go. Boom, boom. Можете мяне віншаваць. Віншуем. Блін. Нет, тады не віншуем. Я не брызка, не ведаю, як тебе гэта. Вы можете мяне зараз павіншаваць, таму што мы прайшлі. Вось вы оба прайшлі богі рытмаў да мяне сміласцівілись, таму што я была ўпэўнена, што я зараз не прайду, но штосьці прайшла. У вас вельмі много скіллоў, упэўнены, што у камандыроўку вас пашлюць у трапічнае месца. Ну капец, Грызка, што тады? Тебе забяруць? І якой план? Як гэта? Куды-небудзь таго, або ў лесу ісці. Бегчы. Дарэчы, пакуль вас не было, тут вось было донг-донг наш. Вось гэта міні-гульня, ну там проста адбіваць штосьці. Гэта не цікава, но вось гэта мне гэта падабалася, божух, на рэп. У рэміксе ён такой сябе, а тут ён прям такой рэпчык. Мне прям хіп-попаўскі, мне прям спадабалось. Паслухайце. Кайфаваць ад жыцця, ну капец. Канешне. Навіны. Я для вас зараз просто перепройду. Into you. Into you. Into you. Into you. Гэта будзе на ўзроўні з нашым спатканнем. Into you. Into you. Будзем сюды павяртацца да гэтай міні-гульні. Into you. Into you. Crazy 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 into you. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Crazy into you. Crazy into you. Into you. Into you. Folk show. Folk show. Crazy into you. Crazy into you. All about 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 you. Faux show. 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 All about you. All about you. Faux show. Faux show. Faux show. Faux show. Faux show. Crazy into you. Crazy into you. Into you.
you. Ось так ось. Ну як вам? Слухай, а мабуть, ти зможеш праз 4 місяці знову так само, типу, пойти по психічних справах. Ось. Тому що зараз, мабуть, і здоровая, праз 4 місяці, ну, много чого може зараз. Тап трупу. Угу. Група тап-денсерів, які танчать этими обцасами. Ага, а ну ось. З етапами на ботах і з коробками на головах. Гэты квартэт марыць о популярнасці. Мы, конечно, разумеем боты и все вот это, но коробки на головах, что? Час тапать. Пачнем з асноў. Трэба синхронизоваться з астатнімі. 1, 2, 3, 4. Ну, маршируем просто. Ага. Угу. Тепер інший немного ритм буде. Слухаємо уважливо. 1, 2, 3, 4. Ready and bam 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 tap tap tap. Ready and bam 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 tap tap tap. Ready and bam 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 Мгм. bam bam Такая bam М. bam tap tap tap. Ready and bam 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 tap tap tap. Ready and bam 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 tap tap tap. Ready and bam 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 tap tap tap. Ready and bam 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 tap tap tap. Okay. Ready and bam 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 tap tap tap. Okay. Ух, от тяжко. Так, знову. 1, 2, 3, 4. Ready and bam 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 tap tap tap. Ready and bam bam Ага, bam tap tap чекаємо. tap. Ready and bam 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 tap tap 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 tap. А, є так. Ready and bam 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 tap tap tap. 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 Okay. Ready and bam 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 tap tap tap. Ready and bam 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 tap tap tap. Ready and bam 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 tap tap tap. Okay. Ready and bam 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 tap
Так, а цяпер яшчэ карацейшы будуць гэтыя крокі. Ready and tap tap tap. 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 Okay. Ready and tap tap tap. Okay. Ready and tap tap tap. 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 Okay. Ready and tap tap tap. Okay. Так, ну, гэта ўсё. Угу. Не будзем ламаць ніякія ногі. 1, 2, 3, 4, tap. Ready and bump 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 tap tap tap. Ready and tap tap tap. Ready and bump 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 tap tap tap. Я змагаюсь. Ready and tap tap tap. Ready and bump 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 tap tap tap. Ready and bump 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 tap tap tap. Ready and bump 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 tap tap. Ready and tap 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 tap. Ready and tap tap. Ready and bump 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 tap tap tap. Ready and tap tap tap. Ready and bump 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 tap tap tap. Я намагаюсь. Ready and tap tap Так, tap. Ready and bump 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 tap tap tap. І што гэта за Five Nights at Freddy's? Ну ладно. Яшчэ раз. Угу. Нічога, нормас. Усё атрымаецца. Мне здаецца. Так. Two. 1, 2, 3, 4. Tap. Ready and bump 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 tap tap tap. Okay. Ready and tap tap tap. Okay. Ready and bump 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 tap tap tap. Ready and tap tap tap. Добрага прагляду, Грыз. And bump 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 tap Так, tap так, tap. так. Ready and bump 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 tap tap tap. Ready and bump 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 tap tap. Ready and tap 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 tap tap.
Я думаю, что пройшли. Зараз поглядім. Так, все, достатково. Так, у нас отрималось. Так. Усе отрималось. Шримп шафл. Креветок. З креветок, насамрэч, вельмі добрыя танцоры атрымліваюцца. Яны стрыбаюць каб толькі атрымаць шанс прадэманстраваць свае скілы. Паспрабуйце ні ў каго не ўляцець. Ой. Зноў трупа танцораў. Зараз гэта крэветкі. Синхронизованный танец. Як хор. Видите, что давайте мы вам просто покажем. Ну, давайте. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. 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 Я намагаюсь. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. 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 Together. 1, 2, 3. Я намагаюсь. 2, 1. Together. 1, 2, 3. 3, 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 2, 1, together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. Ой, а зараз танчыць будзем. Калі вы пачуеце ABC на апошнюю літару C, націсніце А і Б адначасова. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3. A, B, C. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3. A, B, C. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3. A, B, C. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3. A, B, C. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3. A, B, C. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3. A, B, C. Together. Наступне. А теперь зменім ритм наше улюбленае. Боже, нам без гэтага просто не хапала ритму. Будзе сігнал, і трэба будзе спыніцца. На один счет. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2,
Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, Ну, вітаємо, Ендрю. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, Не 2. можу. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Oh, what? Oh, 1, 2, 3. 3, 2. Together. Танцевала рыбка з раком, рыба з раком. Гэта крэветкі. Мы прайшлі, дарэчы, тых магнітыкаў. Вось. І зараз знайшлі новага немезіса ў гэтай гульне. Гэта крэветка. А, всё? Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3. A, B, C. Together. 1, 2, 3. Я забыла. 2, 1. Together. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together. 1, 2, 3.
Пустите меня далей. Я не хочу. Ур! Меня почули. Ух. Няма я у слове креветка. Так. Cheerleaders. Читачи черлідери. Або які болеють просто. Грають за кості. Ведаеце, каму поні дастаткова падтрымліваюць? Людзей, якія вывучаюцца ў бібліятэцы. Давайте падтрымаем гэтых студэнтаў. Самаадданых вучобе. У крэветак лешчы? Я не ведаю. Ну, написано, што шрымп. Шрымп — гэта ж крэветка. Where the school... Мы сквад, мы супольнасць, якая падтрымлівае школьную бібліятэку. Каб дапамагчы гэтым людзям вывучацца і натхняць іх, мы тут балеем за іх, хварэем. Зараз мы папрактыкуемся. Глядзі на галоўную і націскай А, каб гэта перагарнуць кнігу. Ой, боже мой. Вітаю. Ну, гэта нормально. Вітаю, Рэйвен, дзякуй вялікі за рэйд. Так, гэта ўсё. Наступны паттерн. Mouse raid Z9 underscore ravens underscore cemeteries A6 glodachimi, scared face emoji. Вітаю всіх. До речі. Я Эш. Мы тут намагаемся штосьці ў рытм зрабіць. Вось, калі не ведаеце. Нормас. Угу. І яшчэ адзін паттерн. Капец. Якое Пікачу? Я забыла. Про што гаворка? Дарэчы, трэба зрабіць... Трэба? ОБС. ОБС. Секунду. П'ю воду. Так, так. Тыц. Угу. Так, у нас добрый ритм. Зараз самый цяжкі рытм. І гэта ўсё трэба адначасова перагарнуць, каб все перагарнулі. Уф. Цудоўная праца. Я ўсё яшчэ не зразумела, якой Пікачу. Пра што гаворка, прабачце мяне. Або гэта паста ваша. Так, 、всё.
цяжка чуць, калі вось гэтая доўгая нота. Ладно, у нас атрымаецца. Трэба проста уважліва назіраць. І ўсё будзе добра. Мгм. One, two, three. One, two, three. One, two, three. It's up to you. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Let's go read the magic box. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Okay, it's on. One, two, three. One, two, three. Up to you. One, two, three. Let's go read the magic box. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Up to you. Let's go read the magic box. Yay! One, two, three. One, two, three. One, two, three. Up to you. Where does this boom ba boom? One, two, three. Up to you. Up to you. One, two, three. Let's go read the magic box. It's up to you. Up to you. Okay, it's on. It's up to you. Up to you. Okay, it's on. It's up to you. Okay, let's go read the magic box. Where does this boom ba boom? One, two, three. One, two, three. One, two, three. Up to you. One, two, three. Up to you. One, two, three. Up to you. One, two, three. Okay, it's on. Ну, хоць апошняя атрымалась. Фух. Дастаткова. Не нават пусцілі далей. Дзякую, гульня. Ой, я нарадзіўся з мэтай вывучацца. Дзякую. Я ведаю. Я ведаю. Каратэ-мен. Чалавек каратэ. Тренировка по каратэ у самом інтэнсіўным выглядзе. Бейце па летаючым аб'ектам, і калі многа іх леціць, то просто вар'яцейце з гэтага. Дзякуй. Тыц. Так. Час тренинга, тренировки. Давайте разогреемся. Hit three. Hit three. Hit three. Hit three. Hit three. Папау. Вось так. А зараз комбо будзе. Угу. Окей. Трэба, калі ён унізе, яшчэ адпусціць у момант. Окей. Buggy buggy go pow. Виразно. Buggy buggy go pow. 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 Buggy buggy
Let's go, pow!
Да, уж треба і зажимать, і відпускати у ритм. Угу. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Hit 3. Baby, I'm a broken man. I'm just a shattering storm. Hit 3. Baby, try to find my way as the lonely shadows swarm. Whoa, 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 I'm just a man missing you. Please understand, without you, I'm dying. Let's go, pow! No, no one will know how I bear my pain alone. In the end, I choose my solitude. Let's go, pow! No, I can go back to my days of innocence. Let's go, pow! Back, there is no return. Let's go, pow! Under the cycle of seasons, it's pacified yet again. I wonder just where you are now. I have remembered that you are different and that you are yet more beautiful than before. Whoa, whoa, if you say that you are happier now, and that's just the way you feel about everything now. Let's go, pow! Well, then I guess it's just the way that it is. Hit 3. Hit 3. Hit 3. Чому такий длинний? Hit 3. Let's go, pow! Гэта просто одна міні-гульня, як цілий ремікс. Капець. Ну, я ведаю. Ще раз. Бі-бі-бі-бі-бі. Мгм. Ну, і ще раз. Що нам робити? Ну, мені гэта падабаецца таксама міні-гульня. Так, нам не трэба трэнінг, нам трэба адразу. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Hit 3. Baby, I'm a broken man. I'm just a shattering storm. Hit 3. Baby, try to find my way as the lonely shadows swarm. Whoa, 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 I'm just a man missing you. Please understand, without you, I'm dying. Let's go, pow! No, no one will know how I bear my pain alone. In the end, I choose my solitude. Let's go, pow! No, Рана. to my days of innocence. Let's go, pow! Back, there is no return. Let's go, pow! Поздно. Of seasons is pacified yet again. I wonder just where you are now. I have remembered that you are different and that you are yet more beautiful than before. Whoa, whoa, if you say that you are happier now, and that's just the way you feel about everything now. Let's go, pow! Well, then I guess it's just the way that it is. Hit 3.
Треба ритм гудня звуками Silent Hill. Ой. Так. Так. Ритм Silent Hill. Ну, мне кажется, канале может такое схопить. Особисто, калі гэта быў бы гэты аўтамат ігравы, якой можна яшчэ паставіць казино. Ну, правда, у казино скіл не трэба. Эх. Хаця, чамусьці я ўпэўнена, што адзін з вырабнікоў з гэтых старых аўтаматаў у 2000-е зрабіў рытм гульню па Silent Hill. Ну, яны проста прадалі права. Ну, або... 1, 2. 1, 2. 1, 2. 3. Baby, I'm a broken man. I'm just a shattering storm. 3. Baby, try to find my way as the lonely shadows swarm. Whoa, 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 I'm just a man missing you. Please understand, without you, I'm dying. Let's go, pow! Я отпустила. No, no one will know how I bear my pain alone. In the end, I choose my solitude. Let's go, pow! No, I can go back to my days of innocence. Let's go, pow! Back, there is no return. Let's go, pow! Under the cycle of seasons, it's passed by yet again. I wonder just where you are now. I can remember when that you are different and that you are yet more beautiful than before. Whoa, whoa, if you say that you are happier now, and that's just the way you feel about everything now. Let's go, pow! Well, then I guess it's just the way that it is. 3. Я націскаю. Калі яны выпускалі труселя Silent Hill, то рытм не могуць зрабіць так. Згодна. Дзякуй, Гуня. Я буду намагацца яшчэ. У мяне ўсё трымаецца. Так. Усё трымаецца, усё трымаецца. Baby, I'm a broken man. I'm just a shattering storm. Baby, try to find my way as the lonely shadows swarm. Whoa, whoa, whoa.
Мені здається, пройшли. У вас є скіли у фундаментальних гэтых здольнасцях. І ви, короче, змагались. Так что, окей. Ой, божечки, развязался гэтай рамень. Ну что, ритм 7. Ого. Растягиваем спину. Ой. И я попила воду. Together, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Together, 1, 2, 3. A, B, C. Hit 3. Together, 1, 2, 3, 3, 2, 1. 1, 2, 3. A, B, C. 1, 2, 3. It's up to you. 1, 2, 3. It's up to you. Hit 3. 1, 2, 3. It's up to you. Okay, it's on. Ready to be like a boss. Yay! Hit 3. Let's wake up now. 3, 4. Ready? And bam, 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 tap, tap, tap. 1, 2, 3. Ra-ra, sis, boom, ba, boom. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 4. Ready? And bam, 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 tap, tap, tap. 1, 2, 3. Ra-ra, sis, boom, ba, boom. 1, 2, 3. Okay, it's on. 3, 4. Ready? And bam, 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 tap, tap, tap. Я уже забыла. Ready? And bam, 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 tap, tap, tap. Ready? And bam, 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 tap, tap, tap. Okay, it's on. Я забыла. Що робіть у інших мініонях? Увогуле. Ну, зараз будемо вспоминати. Фу. Hey, it's on. Ra-ra, sis, boom, ba, boom. Hit 3. Together, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together.
Усё атрымаецца, усё атрымаецца. Сёння мы гэты ремікс павінны прайсці, просто павінны. Это моя резолюцыя на гэты стрым. Hey, it's on. Rah-rah, sis, boom, ba, boom. Hit me. Together, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together, 1, 2, 3. A, B, C. Hit me. Together, 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 2, 3. A, B, C. 1, 2, 3. It's up to you. 1, 2, 3. It's up to you. Hit me. 1, 2, 3. It's up to you. Okay, it's on. Let's do it like a boss. Yay. Hit me. Let's wake up now. 3, 4. Ready? And bam, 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 tap, tap. 1, 2, 3. Rah-rah, sis, boom, ba, boom. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 4. Ready? And bam, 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 tap, tap, tap. 1, 2, 3. Rah-rah, sis, boom, ba, boom. 1, 2, 3. Okay, it's on. 3, 4. Ready? And bam, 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 tap, tap. Ready? And bam, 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 tap, tap. Ready? And bam, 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 tap, tap. Okay, it's on. Ой, я не павінен, калі што. Што не павінен? Гэта глядзець? Ну так, можаш і не глядзець. Магчыма. А магчыма і не можаш, я ж не ведаю. Куды ты там прыкован? Эй. Эй. Пан. Rah-rah, sis, boom, ba, boom. Hit me. Together, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together, 1, 2, 3. A, B, C. Hit me. Together, 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 2, 3. A, B, C. 1, 2, 3. It's up to you. 1, 2, 3. It's up to you. Hit me. 1, 2, 3. It's up to you. Okay, it's on. Let's do it like a boss. Hit me. Let's wake up now. 3, 4. Ready? And bam, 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 tap, tap. 1, 2, 3. Rah-rah, sis, boom, ba, boom. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 4. Ready? And bam, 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 tap, tap, tap. 1, 2, 3. Rah-rah, sis, boom, ba, boom. 1, 2, 3. Okay, it's on. 3, 4. Ready? And bam, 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 tap, tap. Ready? And bam, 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 tap, tap. Ready? And bam, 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 tap, tap. Okay, it's on.
Ніхто нічога не бачыў, Мэндрейк, ніхто нічога не гэта. Гэта проста боты для гэтага. Для тэп-дэнсу, для танцаў на абцасах, вось і всё. І гэта проста пародыя на Nike. Всё. Або на Reebok. Hey, it's on. Rara says boom ba boom. Hit three. Together, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together, 1, 2, 3. A, B, C. Hit three. Together, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Go up, up, 1, 2, 3. A, B, C. 1, 2, 3. It's up to you. 1, 2, 3. It's up to you. Hit three. 1, 2, 3. It's up to you. Okay, it's on. Let's go, yeah. Hit three. Let's go, pow. 3, 4. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. 1, 2, 3. Rara says boom, ba boom. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 4. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. 1, 2, 3. Rara says boom, ba boom. 1, 2, 3. Okay, it's on. 3, 4. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. Okay, it's on. Хутчэй усяго не, но надзея памірае апошняй, так што не. Ну ладно. Ужо лепей. Прагрэс у нас ідзе. Мне здаецца. Эх. Okay, it's on. Rara says boom, ba boom. Hit three.
Ну же, плиз. Прошу. Не. Все нормально. Все будет добре. Мы все пройдем. Мы моцные. Магчыма. Hey, І... Он. rah-rah, sis, boom, ba, boom. Hit three. Together, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Together, 1, 2, 3. A, B, C. Hit three. Together, 1, 2, 3. 3, 2, 1. A what? A 1, 2, 3. A, B, C. 1, 2, 3. It's up to you. 1, 2, 3. It's up to you. Hit three. 1, 2, 3. It's up to you. Okay, it's on. Ready when you bust, yeah. Hit three. Ready when you go pow. 3, 4. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. 1, 2, 3. Rah-rah, sis, boom, ba, boom. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 4. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. 1, 2, 3. Rah-rah, sis, boom, ba, boom. 1, 2, 3. Okay, it's on. 3, 4. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. Ready and bam, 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 tap, tap, tap. Okay, it's on. Вісь, пліз. Боги ритму. Взиваємо до вас. Так. Так, ура. Добре. Фух. На вакаціях накеровуйтесь до анёл ритму. Дякую. О, вижу вас, что вы закончили 7-й ремикс. Добрая праця, не кожний так далеко заходить, что? Блин, ну еще много гулять не у нас есть, какие вы будете гулять. Можете гулять. Чому бы вам не зробити перепинок і не отпочни, і не это... Як это? И не окунуться у этой... в это сияние ваших перемог. Ви ж бачите, ось мені хоч гульня хоч віншує. І компліменти робить. І підтримує. Давайте мы вам покажем тих людей, хто зробили гэтую гульню. Карацей, з меню нельга паглядзець титры распрацоўшчыкаў, потому что калі ты не пройшоў все, то ну або хоць гэта 7 ремиксаў, то ты, як сказать, то ты не будешь ты готов до гэтага, потому что когда ты не пройшоў, ты будешь готов их убить, и ты будешь глядзець титры для гэтай мэты, а так ты все пройшоў, то бок ты не выбивать уже не хочется, ты такой, ура. Но это еще не конец, как нам сказали. Но все равно, у нас уже будут их имены. Это что-то. Ну давайте, покажите нам. Просто уявите, что кожный из них дає вам 5.
А мы таксама представим вам персонажаў з розных гульней, міні-гульні, карацей. И вы можете вспомнить об ваших тых добрых хвілінах, які вы провели з імі, або гадзінах. Вось. Дякую вам. А што гэта таксама рытм? Гэта таксама рытм гульня, так? А не, я нічога не натискаю, окей. Ух, слава богу, я нічога не натискаю, яно працягвае. Я уже отпужалась. Вось гейм-дизайнеры. Аж 4 або 5. Директор программирования, арт-директор, графичный дизайн, звуковой дизайн, 3 человека отказаны за это были. Музыка, 4 композитора. Яшчэ за аранжировки вось гэтыя люди отказывали, яшчэ 6 человек. Яшчэ 12 эффекты. На один человек на эффектах сидел на этих вот. Кто пели наши вокалисты, вось 6 вокалистов, вот 5. Голосы просто, які там на нас кричали. Падтрымка гукавая, яшчэ 5 человек, и там еще что-то. Локализация английская, дякую вам, великий. Дебагинг 2 человека, артворк 3 человека. Специальные поддяки, вось раз 4-5, минимум 8. Назирали за этим всем вось гэты двое. Продюсировали вы двое. Можете себе уявить. Выканаўчы продюсер, Сатору Ивата, на секундочку, там Сатору Ивата. Директор Nintendo. Вау. Вітаю, Міхась, дякую, великий за рейд. Ой, вось гэты. Потом у нас были роботы, да. Потом были Си и Со. Мы не ведаем, хто гэта. Хлопчык яго, дзяўчынка якую ён закахаўся, і суркі. Як я не памятаю. Маўпачкі, асістэнтка і CEO. Кіраўнікі, маленькія маўпачкі. Да, дюдс, тэстачка, карацей. Виджет. Бакстер і Фортингтон. Вось, калі вам было цікава, як іх называлі. Музыкальная цапка. Репортер і врэслер. У нас тут прям... Окей. Ну, павук. Мікробчык. Я не ведаю, што... А ўсё яшчэ пукае? По-моему, уже не пукае. Капітан Так і фліперы. Питчер і Мавпа і Слагер. Birds of Happiness. Птушки щастя, дякую. Ритм ракети. Гэта, ребята, на їх магніты називала. Боssa Nova. Love Passe з MC Adore. Высокие таперы. Креветочные шарампирали. Суполка школьной библиотеки. Карате Джо. Бариста. Кам, Маршал і міс Рибан. Дякую за те, що гуляє. Гулялі. Но гэта яшчэ не конец. Чаму гэта не конец? За што? Экстра гульні для фалатаў. Нататка. Ой, вось можна именно ў міні-гульня гэта вось гэтыя хітры. Яшчэ міні-гульні.
А, тут зараз будуть Samurai Slice 2, то бок гэта будзе уцяжлёнай версіі вось гэтых звычайных. Ну, давайте паспрабуем, что ли. Samurai Slice 2. Я натискала. Костя киберсамурай. Наша гісторыя пакуль глядзіце, раскажыце мне, я не гляжу на гэта. Ну тут я не тискаю. А не будет тяжкой версии? Не говори, молчи, Яська. Нам гэта не трэба. Нават не гавары, гэтай гульні не падказвай. Ой, дарэчы, туторыяла таксама няма. Ой, блин. Ну, нормально. Я звыкаю. Просто вялікія, я не ведаю чаму, но я прайшла нават. Окей. Гэта насамрэч не тое, што яны ў мяне забралі. Окей. Ой, зноў гэтыя до теста. Тесточка. Круто. Так.
До речі, я забыла шатаут зробити зараз. Пробачте. О, блін. Хто тут хороров хотів? Вось гэты ремікс 100% будзе хорорны, мне здаецца. Нормас. Пайшлі. Так, зараз. Ну, не хацеў, но будзе. Та-та-та-та. Мы павяртаемся дадому, на луну. Я не ведаю, што тут адбываецца. О, зноў будуем. Ну, насамрэч, мне здаецца, немного хоць лягчэй. Но мы пакуль не дайшлі да тых міні-гульні, у якіх у нас былі праблемы. Ну, мне здаецца, мы прыйшлі. Я нават спачатку думаю, што мне атрымаецца суперб зрабіць, ну, то бок без памылак, но... Ну, і так добра. Угу. Час перапынку на кофе. О, зноў спатканне. Всё. Найс. Спатканне ў вёсцы. Та-та-та. Я не ведаю, бачыце ли вы, но я бачу, як там овцы ловят гэтыя мячы.
дабл спатканне мавпы таксама на спатканне. Ну тут гэта суркі зараз былі. Вау, нават медальку атрымалі. Разам назаўжды. Дзякуй, дзякуй. Флоу 101. Вау. Ну, магчыма, гэта апошні ремікс на сегодня. Паглядзім. Наколькі ён цяжкі. Што? Тут не было гэтых міні-гумі. Гэта якосьці супер цяжкі. Якое вы зусім? Три, два. 3, 2. Три, два. 3, 2. 3, 2. 3, 2. Нам не трэба бубен. Без падрыхтоўкі, камон. Якой бубен? Якой бубен? Ну, короче, мы пайшлі ў гэты лейт-гейм ускладнённый. Тут будзе жорстка. Три, 2. 3, 2. Натиснула. Три, 2. 3, 2. Три, 2. 3, 2. Я не пришла, но вучимся.
Дякую, гульня. Я нават гэтую медальку атрымала, ну камон. What can I do? What can I do? The only one for me is you. What can I do? What can I do? What can I do? Tell me, tell me. Привет. Привет. Two, three, four. Tell me what to do in your love. Won't ever give you up. Won't ever let go. Even if it breaks me, I will always know you're the only one. There's no other. This sweet dream will never die. Won't ever give you up. Привет. Never let go. Привет. Even when you hurt me, I still love you so. Let you take the lead. Follow where you go. Two, three, four. I love you, my one and only. Can I do? Привет. The only one. Привет. Привет. Can I do? Привет. Ну, я ведаю, давайте. What can I do? What can I do? The only one for me is you. What can I do? What can I do? What can I do? Tell me, tell me. Привет. Привет. Two, three, four. Tell me what to do in your love. Won't ever give you up. Won't ever let go. Even if it breaks me, I will always know you're the only one. There's no other. This sweet dream will never die. Won't ever give you up. Won't ever let go. Привет. Even when you hurt me, I still love you so. Let you take the lead. Follow where you go. Two, three, four. I love you, my one and only. Can I do? Привет. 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 Ну, гэта не, но вучымся. Все будзе добра. У нас все атрымаецца. Я насамрэч думала скончваць на мінулым гэтым рэміксе. Но нам тут тытры далі, і я побачила, што тут паўторы, я іх так хутка прайшла, і я такая думаю, вау, ще адзін рэмікс. Угу, канешне. Ну, зато музыка новая.
3, 2. 3, 2. If you don't love me, tell me just how to say goodbye now. Just when I know I never will forget you. Bum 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 2, 3, 4. Tell me what to do with your love. Won't ever give you up, won't ever let go. Even if it breaks me, I will always know that I'm the only one. There's no other. This sweet dream will never die. Won't ever give you up, 3, 2. let go. 3, 2. Even when you hurt me, I still love you so. You take the lead, follow where you go. Bum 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 2, 3, 4. Bum bum bum. I love you, my one and only. Can I do? Mhm. The only one 3, 2. 3, 2. 3, 2. Б'юсь, боги рандому, пліз. Так. Окей. Все, я довольна. Ви були компетентним рокером. Дякую. Это не конец. Мені здається, що тут зараз буде так само. Ми зараз скільки? 7 звичайних, і тут буде 7 ось гэтых. Ну, ви зрозуміли, яких. Ой, до речі, я хотіла поглядати, що там за титри. Ми зараз тепер кожний стрім по гэтай гульні будемо скончувати гэтымі титрами. Ночная прогулка. Ночной шпацир. О, тут навіть практика є. Угу. Подпрыгиваем под гэтай нотки. Так. Цудоўна, просто не так ли нет? Не просто наступная высокий стрибок. Угу. Угу. Ну все, идем на шпацир. Криповый некий кит. Dreams of Our Generation. You and I've been through a lot together. That's just the way the story goes. Even though your heart breaks and you're down on your knees, anyway you'll laugh again someday. And if you're down, you'll get up again. Just stop a bit and go along your way. But don't you know you might find before too long you're on once again. Ну все. F. Все, скончились титры. Ту-ду-ду.
Мінус крыпавы кіт. Так, ну на гэтым сёння, я думаю, я ўсё. Вось. Пойдзем зараз у рэйд куды-небудзь, пагляджу зараз, хто є. Вось, я не ведаю, будзем ли павяртацца ў гэтую гульню, або не. Як вы? Хочаце глядзець астатныя міксы? Я хочу. Добре. Но ўжо трэба, мы тут месяц на гэтым сидзім, так што трэба ўжо штосьці іншае пачынаць. Но что-то пасля гульні я гэта ответственно заявляю, што у наступныя паўгады мы будзем гуляць толькі у point-and-клікі і у walking-сімулятары, у сімулятары шпацыру. Ніякага рытму, ніякіх таймінгаў, ніякіх парымераў, парыравання. Усё. Вы тут стрімеркавалі вырашыць. Но вы будете приходить на іншыя гульні? Або не? Або ўсё, я ўжо свой лёс зачыніла. Я буду цяпер толькі рытм стрімерам. Дарэчы, что такое поставить на конец стрима? Вот такую песенку. Дякую за гульню. Дякую. Ну, хай будзе. Що гэта? Угу, все знайшла. Так. Тыц. Тыц. Кожний день я бачу, що нічого нема. Кожний день. Ну что, ўсё. Дзякую зноў всем, хто тут быў. Дзякую за прагляд. Дзякую, што са мной. Так, да пабачэння. Я, дарэчы, хочу зрабіць больш стрімаў. Прабачце, што я тут раз у тыдзень стрымлю. Так, я ведаю. Я ведаю, што мала. Трэба рабіць часцей. Вось. Ну, паглядзім, як будзе атрымлівацца. Но я буду намагацца. Абяцаю. Вось. Все, давайте, да пабачэння всем.